У форме пожарных школьники центральных региона падчас злёту юных ратавальнікаў прадэманстравалі ўменне тушыць умоўнае ўзгаранне, арыентавацца на мясцовасці, працаваць са спецыяльным інвентаром. Таксама ў праграме конкурсы агляды страявой падрыхтоўкі. Перамога сёлета ў каманды Нясвіцкага района Ілья Цвяткоў падрабязней. Прадэманстраваць хуткасць і эфектыўнасць дзеянняў у надзвычайнай сітуацыі на ўзроўні прафесійных пажарных. У Вілейскім раёне прайшоў злёт юных ратавальнікаў. Удзел прынялі амаль 200 школьнікаў. Гэта 25 каманд з усяго цэнтральнага рэгіёна. Напружанае спаборніцтвы на званне самага трапнага стралка, таксама збор палатак на час. За кожны зароблены бал адказвае ўся каманда. Зладжанасць дзеянняў і ўзаемадапамога – аснова паспяховага праходжання дыстанцыі. Только что прошел этап конкурса «Бивуак». Мы собирали палатку, разжигали костер. Это очень волнительный конкурс. Мы все очень сильно переживали, потому что любая секунда может стоить нам место. Но мы считаем, что справились довольно-таки достойно и надеемся на победу. Представляли палаточный городок Вилейского района. Представляли Беларусь как многогранную страну, как очень разнообразную, с разными людьми, интересами. Я лично представлял Беларусь безопасную, рассказывал о ее безопасности, о ее инновациях и службе. Юныя ратавальнікі паказалі ўменне аказваць першую медыцынскую дапамогу пацярпеламу. Таксама прайшлі эстафету спартыўнага арыентавання ў гушчары з перашкодамі. Многія з удзельнікаў злёту ўжо вызначыліся з прафесіі і збіраюцца паступаць ва універсітэт грамадзянскай абароны, каб папоўніць рады бойцов МНС. Я уверен, что те ребята, которые принимают участие в нашем 21-м слете юных спасателей, это своего рода элита. Те, которые знают, как вести себя безопасно, те, которые могут при необходимости подставить плечо человеку, который находится в беде. У гэтым годзе перамога за камандай Нясвіцкага района. Удзельнікі атрымалі ўзнагароды ад кіраўніцтва МНС Мінскай вобласці. Дарэчы, фестываль праходзіць ужо у 21 раз, і такі злёт стаў добрай традыцыяй. Ілья Цвяткоў і Рыгор Крыштафовіч, першы інфармацыйны.